Шихары Пич Трейс. Это судья Дред. Надышоў час нагадаць вам, што ў гэтым блоку дзеюць тыя ж правілы, што ва ўсім горадзе. Мама не закон. Я закон. Мама гэта злачынніца. Вінаватая ў забойстве. Вінаватая ў вытворчасці да распаўсюджвання наркотыка пад назвай павольне. І з гэтага моманту яе прысуд смерць. Любая спроба перашкодзіць выкананню моіх абавязкаў будзе лічыцца саўдзелам. Я вас папярэдзіў. І я абяцаю, мама. Прысуд будзе выкананы.